Ахову гісторыка-культурнай спадчыны разглядала сёння сумесная калегія пракуратур Брэсцкай і Гродзенскай абласцей з удзелам прадстаўнікоў Генеральнай пракуратуры Беларусі, якія пытанні на ёй абмяркоўвалі, ведае Людмила Салдзіна. Месцам правядзення сумеснай калегіі пракуратур Брэсцкай і Гродзенскай абласцей гарадскі пасёлак Ружаны абраны невыпадкова. У культурна-гістарычнай спадчыне заходніх абласцей шмат агульнага, а злучным звяном можна назваць спадчыну князькага роду Сапегаў. Таму і наведванне ружанскага палацавага комплексу таксама было ў плане калегіі. Не варта лічыць, што захаванне гістарычных помнікаў задача толькі сферы культуры. Органы пракуратуры ў гэтым актыўныя удзельнікі. Надзор за исполнением законодательства о сохранности историко-культурных ценностей всегда был в поле зрения прокуроров. Проверки, которые были проведены, в общем-то, по всей республике, в том числе и центральным аппаратом Генеральной прокуратуры, выявили ряд серьезных недостатков в работе как местных органов власти управления, представителей религиозных конфессий, владельцев исторического наследия нашего. Прокурорские проверки ў Брэсцкай вобласці показали, что органы мясцовай улады проводят вялікую работу по захаванні гісторыка-культурнай спадчыны. Сродкаў на аднаўленне помнікаў ідзе нямала. У мінулым годзе на 27 аб'ектах было затрачана звыш 21 мільярда рублёў. У гэтым на 18 аб'ектах 6,5 мільярдаў. Ніводнага парушэння мэтавага выкарыстання сродкаў прокурорамі выяўлена не было. Аднак пры гэтым праблем у захаванні гісторыка-культурнай спадчыны яшчэ шмат, і ў большасці яны звязаны з безгаспадарнасцю. Не все объекты, которые могли бы быть хотя бы законсервированы, находятся в надлежащем состоянии. К ним имеется свободный доступ, они захламлены мусором. Просматривается просто бездушное отношение к такого рода наследию. И самое печальное в том, что на некоторых объектах, к сожалению, даже зарегистрированы преступления в силу того, что туда был обеспечен свободный доступ. Усе гэтыя праблемы літаральна адзін у адзін хвалююць сёння і гродзенскіх прокурораў. Не случайно мы сегодня вместе собрались, выступающие как от органов исполнительной власти, так и от наших структур поделятся своим опытом успешного реализации проектов. Ну и чтобы наши замки, наши дворцы выглядели так, как Мирский замок, как Несвежский замок. Это визитная карточка нашей страны. Прокурорами была адзначана и недостатковая работа по популяризации объектов гісторыка-культурнай спадчыны, неэффектыўнае выкарыстанне іх турыстычнага патэнцыялу. Удзельнікі пасяджэння абмеркавалі таксама, якім чынам можна было б пашыраць магчымасці міжрэгіянальнага турызму. Людмила Салдзіна, Александр Сівіцкі, областные новины, Пружанскі район.